тэме памаслічнай, але ўжо вымалёўваюцца некаторыя цікавыя рэчы і дапамагаюць змагацца са стэрэатыпамі. Давайте паглядзім як. Значыцца, першая мапа у нас гэта гуканне вясны, спяванне вяснянак на масленку. Ну, вельмі любяць, як у этнаграфічнай навуцы, рабіць розныя класіфікацыі. Што вось такое свята зімовае, такое вясновае. Ну, і з масленка таксама. У савецкі час неяк так было вельмі прынята і залічваць да зімовага кола. Пазней ўжо там пачаліся спрэчкі, у першую чаргу пра этнамузыкалагічныя працы, таму што, ну, песенны матэрыял ён сведчыць менавіта пра тое, што масленка бліжэй да вясновага цыклу. Але калі мы нанесем усе дадзеныя, што ў нас ёсць, ну, пакуль што не шматлікія, можа быць на мапу, мы пабачым, што вось гэтая вясновая рэдакцыя масленкі, яна характэрна ў першую чаргу для паўднёвай Беларусі, ну, што як бы не дзіўна, там раней цяплее, суадносна вясну пачынаюць гукаць раней. Калі ласка, наступную мапу. Ага. Ну і вось у нас наступная мапа, гэта пахаванне пудзіла на масленку. Ну, пахаванне дзеда і бабы тут картаграфавалася. Вось. І гэта зімовая рэдакцыя масленкі. Ну, лічыцца, што гэтыя пудзілы, яны там сімвалізуюць сабою перыяд, які скончыўся там, ці то мяса є, ці то ўжо сам маслінічны перыяд, калі мы кажам пра бабу. І вось гэтыя персанажы, іх як бы высабляюць у пудзілы і хаваюць там розным чынам, менавіта на паўночным усходзе Беларусі. Ну, таму, калі задавацца пытаннем, усё ж такі масленка беларуская, на свята вясновая ці на свята зімовая, то мы пабачым, што ну, на поўдні ёсць рысы у масленкі вясновага свята, а на поўначы зімовага, і таму, калі вам нехта скажа, што масленка гэта толькі зімовае свята, там ці толькі вясновае, то не верце, паглядзіце на мапу. Калі ласка, наступны слайд. Ага, тут у нас спальванне пудзіла на масленку. З пудзілам таксама ёсць стэрэатып, што, маўляў, два стэрэатыпы нават. Першае, што без масленічнага пудзіла, ну, нельга абысціся на масленку. Другі стэрэатып, наадварот, што спальванне пудзіла, гэта такая рыса рускай традыцыйнай культуры і для Беларусі зусім не характэрная. Ну, зноў жа такі, калі мы паглядзім на мапу, то тут картаграфаваліся сведчанні пра святкаванне масленкі да 1950 году і пабачым, што ў прынцыпе вось, ну, ва ўсёй усходняй Беларусі звесткі пра спальванне пудзіла на масленку ёсць. Таму, ну, мы можам з поўным правам казаць, што гэта, ну, такая ж рыса этнічная беларуская, спальванне пудзіла на масленку, як і шмат якія іншыя. Вось, і калі хтосьці будзе казаць пра ўплывы рускай культуры, тут, ну, не абавязкова верыць, таму што хутчэй наадварот, як бы, ну, на Смаленщине таксама, палілі, ну, і далей на ўсходзе таксама. Вось, ну, але мы бачым, што вось роўненька палова Беларусі гэта менавіта рыса характарызуецца. Ну, і наступнае. Ну, і тут, як бы, мапа, пад якую я не знайшла ніякага стэрэатыпу, але тут картаграфавалася гушканне на арэлях. Ну, па ёй, прынамсі, гушканне на арэлях менавіта на масленку. Вось, таму што, ну, ёсць звесткі, што проста так гушкацца на арэлях у традыцыйнай вёсцы было нельга, што гэта дзеянне рытуальнае, якое прымяркоўвалася да розных святаў, ну, і вось да масленкі таксама. Ну, і мы бачым такую канцэнтрацыю звестак пра гэта гушканне, ну, скажам так, на мяжы Віцебщины і Мінщини. Вось, і можам зрабіць там пэўныя высновы, што, ну, вось гэта эпіцэнтр, накласці на нейкі іншыя праявы, там святкаванне ў масленкі, і не масленкі, і ўвогуле не святкаванне, ну, як бы з гэтым пагуляцца. Вось, ну, гэтая мапа я выкарыстоўваю, калі раблю такія публічныя лекцыі, за гэты год зрабіла 6 пра розныя святы традыцыйнага календару. Вось, ну і лекцыі былі прысвечаны не толькі масленцы, хаця масленічна была самая папулярная. Ну тут як бы вось у наўздагон да дакладу Алексея Чубата хочацца сказаць, што, канешне, любая імпрэза, яе наведвальнасць залежыць ад якаснага піяру. Ну вось, напэўна, масленка я найбольш займалася, туды прыйшло найбольш народу, каля 50 чалавек. І мне там вельмі дапамагалі ў інвайтінгу Арцідзіба. Вось, у прыватнасці Дар'я Белькевіч. Вось, астатнія лекцыі, ну, на такія былі ўжо, можа быць, ну, для мяне менш знакавыя, таму я імі менш займалася, і Арцідзіба менш дапамагала. Ну, і там было так чалавек ад 12 до 30. Ну, што я яшчэ заўважыла, што можа быць істотна для іншых імпрэзаў, што
вельмі залежыць ад таго, ну, наколькі, так бы мовіць, намоленае гэта месца. Наколькі людзі звыкліся прыходзіць як бы на імпрэзы менавіта вось туды. Ну, таму што калі я рабіла на арт-сядзібе, то людзей было значна больш, чым калі я рабіла, напрыклад, у доме музея першага з'езду РСДРП. Калі я рабіла ў гомельскім філіале Ветковскага музея, вось, то было вельмі шмат народу, ну, таму што гэта было прымеркавана пад іх рэгулёвая сустрэча, там пад вечарыну з танцамі. Вось там журналісты звыкліся ўжо хадзіць на іх імпрэзы, ну і таму вось так. Можна яшчэ калядныя мапы паглядзець. Вось, рабіла першую сёлета лекцыю калядную, і тут у нас такі вельмі жывучы стэрэатып пра тое, што поўнач Беларусі гэта жаніцьба Цярэшкіна каляды, а поўдзень Беларусі гэта калядны абыход, ну і хутчэй за ўсё гэты стэрэатып узнік з мапы, апублікаванай Зінаідай Якулінай Мажэйкай, ўсё гэта кнізе. Календарна песенная культура Беларусі, там па звестках ад Эмільця Дарашэвіча, гэта кніжка там была культавай просто сярод беларускай інтэлігенцыі, ось у часы беларускага адраджэння. Ну і, можа быць, мала хто звернуў увагу, што там картаграфаваліся, уласна кажучы, ну, напевы, як бы, ну, музыкалагічная частка, не абрадавая. Вось. І, ну, і па гэтай мапе вось склалася такое ўражанне, што да, сапраўды поўнач Цярэшка, поўдзень, калядны абыход, але тут скартаграфаваны толькі мелодыя як бы абыходу сказ, ну, песня, якая пяецца на абыход сказой. Вось, наступны мапа, будь ласка. Вось, але калі паглядзець агулам на абыходы любога віду калядныя ў Беларусі, то мы заўважым, што яны практыкаваліся амаль што ў кожным раёне. Вось. Ну і для гэтага мапа нам і трэба, каб пераконвацца і ўсё ж такі правіраць часамі тое, да чаго мы звыкліся. Ну, можна паглядзець, што абыходы маглі быць самыя розныя, напрыклад, там абыходы з трыма каралямі, далей, і проста з зоркай без усялякай казы, і з той же самай казой. Вось. Ну, і далей, будь ласка. Вось, ну, яшчэ адзін такі стэрэатып, што ў нас каляды сканчваюцца роўненька 19 студзеня на вадогрышчы ці на тры каралі. Тут замацаваны вось ужо ў такой класічнай этнаграфічнай літаратуры. Але калі мы нанесем сучасныя звесткі на мапу, мы пабачым, што даволі шмат кропак у Беларусі, дзе каляды працягваліся яшчэ 2-3 дні. Зараз я пакажу, ўласна, сам праект на вандроўкі. Ён у мяне зараз існуе ў выглядзе суполкі ўКантакце. Само слова, яно, хутчэй за ўсё, упершыню было выкарыстана Рэгінай Станіслаўнай Гамзовіч для такой меркаванай серыі вандровак па Беларусі. Потым я пісала пад гэтым тэгам артыкулы на Generation Buy. Вось, ну, цяпер як бы спрабую ўсё, чым я займаюся, паказаць у гэтай суполцы. Спачатку вось была фотавыстава, вы бачыце некаторыя кадры. Зараз я спрабую зрабіць такі фотапраект пра беларускае дударства і то, як гэта дударства рэалізуецца, пра танцавальная вечарына на карчы. Прымаю прапанову, дзе яго выставіць. Ну і некаторыя праекты, з якімі я супрацоўнічаю, папрасілі таксама пра іх сказаць пару слоў. Ось вы бачыце сайт інвентаря нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. Там можна запланаваць для сябе цікавую аднавандроўку ў раздзелі інвентар ці пачытаць навіны. Ну і праект «Спеўны сход», які цяпер існуе як бы ў двух рэдакцыях. Вось другая рэдакцыя, якая тут не была прадстаўленая, гэта праект «Традыцыя», які цяпер займаецца, акрамя «Спеўнага сходу», выданнем дыскаў, майстар-класамі, ну і папулярызацыя беларускай традыцыйнай музыкі ў Беларусі за мяжой. Дзякую вам за ўвагу. Дзякую, Алена. Дзякую, спадзяюся.